Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, музычная рубрыка «Такога вы не чулі». Мяне завуць Маша Калеснікова. І сённяшні мой госць – гэта бард і літаратар Андрэй Мельнікаў. Прывітанне, Андрэй. Добрый день, Маша. Слухайце, ну вось вы днямі да нас прыйшлі, прапанавалі паспяваць у эфіры, і я ў вас запыталася, што будзеце спяваць песні пратэсту, а вы сказалі, што цяпер наспеў час песень надзеі. Чаму вы так лічыце? Ну, тому что реально нацыя можа аб'яднацца. Упершыню, напэўна, я слухаў Святлану Алексіевіча і пагаджаўся з усім асноўным, што ён казаў. Не было ніякіх супярэчнасцей. Сапраўды трэба разумець, што ёсць з аднаго боку нацыя, з другого боку невялічкая сямейка. У нас есть все шансы сапраўды аб'яднаць нацыю і давесці невялічкай сямейкі, што на ўся гэта сямейка. Ну так, толькі што мы вось глядзелі прамое ўключэнне ад следчага камітэту, ад цэнтральнага офісу, дзе зараз адбываецца допыт Святланы Алексіевіч, вось па той самай справе нейкага нібыта захопу ўлады. І Святлана Алексіевіч выйшла да журналістаў і крыху з імі паразмаўляла, і менавіта яе асноўнай думкай было тое, што сапраўды зараз адбываецца нараджэнне беларускай нацыі, і людзі мусяць аб'ядноўвацца, а не раз'ядноўвацца. Таму сёння мы слухаем песні надзеі ўсё ж. Так. Добра, давайте з чаго-небудзь пачнем. Пачну з таго, што пісаў яшчэ 25 гадоў таму, пасля таго, як надзея на нейкі час знікла, бо было зменена якраз нашая святыні, наша сімволіка была. І не толькі сімволіка, просто народ аддаў частку сваёй улады добравольна, праз рэферэндум ён аддаў сямейкі. Расплятаются руки, распрямляются думки, растрасаются нервы разом с психикой, и конту под хвост хмары, над краиною хмары, у наваколлях кошмары, де суцельний кайф. А як по полі мишка бяжить, а за ёй БТР клубом был, як гэты час перажить. Расскажи, а як по полі мишка бяжить, а за ёй БТР клубом был, як гэты час перажить. Расскажи. Як сліпаюцца вочы, як сумленне клакоча, сэрца верыць не хоча у тое, што ёсць. Побач вендаюць людзі у гноі жаху ды брудзе, цяжка дыхаюць грудзі, узнімаецца злосць. А як па полі мишка бяжыць, а за ёй БТР клубом быў, як гэты час перажить. Расскажи. А як па полі мишка бяжыць, а за ёй БТР клубом был, як гэты час перажить. Расскажи.
тады ж 25 гадоў таму наша святыня, нацыянальная святыня чырвона-белая, она была выведена з афіцыйна ўжыткаў. Больш таго, атрымалася так неафіцыйна, але атрымалася забарона на спалучэнне ўвогуле тых колераў бел-чырвона-белыя. Там тепловозы на чыгунцы на беларускай з бел-чырвона-белых, значыць, пачыналі рабіць жоўта, чырвона. Ну, хоць хуткая дапамога хоць засталася. Ну вось хуткую дапамогу, да, не прыдумалі як па-іншаму. Але гэта было дзікунства, і вот сабраліся, забіралася бел-чырвона-белая, дарэчы, это спалучэнне назавецца ў хрысціянстве крыніца, бел-чырвона-белая лента, яна упрыгожвае вопраткі епіскапам. Тым ліку і сышоўшага мітрапаліта Павла упрыгожваюць бел-чырвона-белыя стужкі. Называецца па-рускі істочнік, па-беларуску крыніца, вельмі беларускае слова, і пазначае менавіта тую крыніцу, з якой мы чэрпаем. Жыццё вечнае. Песня. Маленькая частка свободного свету, на теле мумии теплая кровь, у поўны штыль плыня свежага ветру, чырвоная пляма сярод снягу, сярод цемры, сярод цемры. Цябе ненавидять халуйскія зграі, цябе паспрабуюць панішчыць у тло, і ты прарасцеш, уваскрэснеш, паўстанеш у новых агеньчыках, новым святлом сярод цемры, сярод цемры, сярод цемры. Усе тыя бел-чырвона-белыя агеньчыкі, яны паўсталі сапраўды сярод цемры, і для майго пакалення, напэўна, это нават был сюрпрыз. То есть, нягледзячы на ўсе прыгнёты, нягледзячы на ўсе праніжэння, уваскрэсла, паўстала у новых агеньчыках. Слухайте, гаспадар Андрэй, вось тое, што зараз я бачу, вы прыходзіце на плошчу незалежнасці, вы там спяваеце песні разам з людзьмі. Гэта што вам больш, вось якія пачуцці больш узнікаюць? Гэта нейкая такая ностальгія па тым, што было раней, ці гэта нейкія новыя зусім пачуцці, новыя эмоцыі? На плошчу я прыходжу, таму што людзі пыталіся, да, чаму ты не на плошчы, а пасля чаму ты без гітары. То, што мяне на плошчы прыхожу ў касцёл, таму што падтрымка касцёла, вот на этот раз касцёл, он чётка праявіў сваю пазіцыю. У іх вырубілі там святло, але людзі гэтым разам адрозненне 2010 года. Касцёл, он прыйшоў на дапамогу людзям і прыйшоў вельмі канкрэтна. Вельмі дарэчы і вельмі канкрэтна. У мяне вялікая просто удзячнасць, хаця я сам праваслаўны вернік, але вялікая удзячнасць для беларускага касцёла. Это пазіцыя. Зараз я хочу завершыць адзін гештальт, спадзяюся, што дапамагу яшчэ завершыць гэты гештальт некалькім дзесяткам творчых асобаў. Вось у цемры вязніцы, прычым невядома на дадзены момант, калі. Невядома на дадзены момант, якой ўжо даволі даўно Павел Северинец, вернік, грамадскі дзеяч, пісьменнік, эсеіст. Яму б там магло быць істотна лягчэй. Калі б у мінулым годзе, 29 кастрычніка, у дзень памяці расстраляных паэтаў, 30 хвосцікам беларускіх пісьменнікаў, паэтаў, эсеістаў не праціснулі пераможна сваё моцнае жаданне выключыць Павла з арганізацыі, якая абараняе пісьменнікаў, паэтаў, эсеістаў беларускага пэн-цэнтра. У якасці пераможнага аргумента творцы, якія цкавалі Павла, дыскрэдытавалі перад міжнароднай супольнасцю, прыляпілі да яго ярлык гамафоба, пры тым, што ён казаў пра іншых. Ён звярнуў увагу на неадэкватнае дамінаванне ўвагі і падтрымкі яе прапаганды. Павел звяртаў увагу, што ёсць і нешта большае, і вышэйшае, і надзённае, і дарэчнае за секс-тэму на сённяшні дзень. На тэрыторыі былога СССР ей адносіны былі і застаюцца
цесна павязанымі з гвалтам, садызмам, дэманстрацыяй дамінавання. Падзеі першых перад паслявыбарных дзён гэтую тэзу пацвердзілі. Беларускія і ёсць сведчанні расійскія сілавікі, якія бралі ўдзел у катаваннях нашых пратэстоўцаў, імкнуліся дэклараваць менавіта вот это сваё дамінаванне, у першую чаргу менавіта праз гей-садізм, праз гей-катаванні. Спадзяючыся, разумным людзям цяпер відавочна, што імкненне паставіць секс зносіны вышэй за свабоду і цярпімасць да іншадумства альбо памылка, альбо злачынства. У мяне няма пытанню да ЛГБТшнікаў, якія змагаліся супраць северынца. У іх секс дамінуе па жыцці. У мяне няма пытанняў да жанчын, у тым ліку да Святланы Алексіевіч, якія выключалі Паўла Спэна. Яны не маглі зразумець яго напоўніцу. У мяне няма пытанняў да пісьменніка Бахарэвіча, які абраў за лепшае падзяліць пазіцыю любімай жонкі. Але ёсць пытанне да астатніх паэтаў, пісьменнікаў, эсеістаў, якія адцкавалі Паўла Северынца. Бо яны якраз ведаюць пра эту повесь на тэрыторыі былога СССР і ей зносін, ей прапаганды з гвалтам, садызмам і навязваннем дамінавання. Зараз у нас ёсць магчымасць якраз у аднаго буйнакалібернага беларускага паэта. Я на днях і запытаўся пра яго сямейную матывацыю выгнаць Северынца з Спэна, пра яго сямейную матывацыю. Першасная рэакцыя была надзіўна інфантыльнай і безадказнай для высока арганізаванай, высокаадоранай асобы. Даўно гэта было. 10 месяцаў толькі. Таленавіта здэскрэдытавалі годнага чалавека, маеце шанец годна выправіць уласную калектыўную памылку. Падлянку. Северынца ў Пэн вярнуць, і гэта дапаможа яму там у зняволенні. Там будзе крыху, але прасцей, таму што будзе падтрымка міжнароднай Пэн супольнасці. А цяпер адна з тых песень, што яднае нас з Паўлом. Зло у свеце валадарыць сее гвалт. Ды Бог чалавекам даў больш за ўсеўладнасць, ён міласэрнасць даў. Бог міласэрнасць даў, Бог міласэрнасць даў. Ночное покрыется млечностью, прыйдзе світанак гость. Бог чалавекам даў больш за велічнасць, ён даў ім сваю прыгажосць. Бог даў сваю прыгажосць, Бог даў сваю прыгажосць. Я вокам абшары нябёс абмераю велічны пыл снягоў. Бог чалавекам даў больш за імперыі, ён даў ім сваю любоў. Бог даў сваю любоў, Бог даў сваю любоў. Больш, чым на плошчы, то, што ў мяне сапраўды было
знутры это падтрымка купалаўскага тэатра. Янка Купала, по-іншаму Ян Хрысціцель, то есть чалавек у свой час абраў псеўданім менавіта таго прадцечы Господа. І зараз купалаўскі тэатр он паказаў калектыўна, то есть это аказаўся такі калектыўны Ян Прадцеча, першая з дзяржаўных установаў, якая амаль што адзінагалосна вось она выказалася у падтрымку менавіта гэтых дарычных цяперашних перамен. Я стаў з'яўляцца там кожны раз. У 12 там робяцца спеўныя сходы, это вельмі класная такая рэч, вельмі рэкамендую туды прыходзіць, тому што там бачым адно-аднаго. Плошча это натоўпы, там ёсць свае, да, там ёсць свае вялікія плюсы, то есть это але там мы не бачым адзін аднаго вельмі часта. І замінаем адзін аднаму. Вот купалаўская песня, верш Янкі Купала, я хочу вельмі паспяваем яшчэ, да? Ну, давайте одну песенку еще поспеваем. Можна две. Она зусім кароткая, зусім каротенькая будзе менше Давайте, минут. а то вы сёння бачыце Тады я пачну з той песні, якая самая караценькая. Пасля вось змесціцца, значит, тады купалаўская, таму што падтрымка купалаўцаў вельмі надзённая рэч на сённяшні дзень. Правдою жить, волею жить, национальная идея, национальная идея, любовью жить. Андрей Мельнікаў сёння наш госць, ён вось так узяў сёння эфір у свае рукі і прачытаў маніфест. Гэта таксама было нечакана для мяне. Гэта такая сапраўды музычная рубрика, такога мы не чулі. Маніфест у падтрымку Паўла Севярынца. Гэта меркаванне менавіта Андрэя Мельнікава. Чаму вы вырашылі вось так нечакана і не папярэдзіўшы такую заяву зрабіць? Мы не ведаем на сённяшні дзень, ці можа нават апошняе з'яўленне, апошнія выступы. То есть зараз мы, напэўна, павінны закрываць нашы гештальты, развязываць самыя галоўныя узялочкі. Таму калі схопяць гэтыя людзі у машынах без нумароў, то думаю, і абсалютна сур'ёзна думаю, што тут вельмі сур'ёзна ўсё роўна замешана Расія, у тым ліку ў тых катаваннях была. І тут будуць ездзіць людзі, якім нашы людзі будуць усё роўна, да? Кого там захапіць. Яны не будуць разумець, хто такі Андрэй Мельнікаў, ці от Паўла Харланчука з того ж самого Купалаўскага ратавала то, што адзін чалавек пазнаўся, такі свой аказаўся. Слухайте, ну давайте яшчэ одну песню, так, і будзем уже з вами заканчваць. У падтрымку купалаўцаў на верш Янкі Купалы. Ах, кто в лесе, отзовися, ах, кто иде там, отзовися, ах, кто там иде в огромнистой такой громаде белорусы, ах, кто там иде в огромнистой такой громаде белорусы. А што яны нясуць на худых плячах, на руках у крыві, на нагах у лаптях, нясуць свае крыўды, косы шаблі-дзіды, нясуць свае крыўды, косы шаблі-дзіды. А куды нясуць гэту крыўду ўсю, а куды нясуць на паказ сваю, нясуць на свет цэлы свае душы целы, нясуць на свет цэлы свае душы целы. А хто іх не на 1 мільён крыўду несь наўчыў, а будзіў іх сон, будзілі бяда гора, суддзі, пракуроры ды людскі закон, будзілі бяда гора, суддзі, пракуроры ды людскі закон. А чаго ж
захацелася ім пагарджаным век, ім сляпым глухім захацелася людзьмі завацца, ды нікога апроч Бога не баяцца. Захацелася людзьмі завацца, ды нікога апроч Бога не баяцца. А хто ў лесе, адзавіся, а хто ідзе там, адзавіся. Жыве Беларусь! З Богом! Гэта Андрэй Мельнікаў, літаратар і бард. Сёння быў у жывым эфіры Еўрарадыё. У музычнай рубрыцы «Такога вы не чулі». Сёння спадар Андрэй зачытаў маніфест, такі зварот да пэн-цэнтра і да асобных людзей, якія не разумеюць. супольнасці. Я хачу таксама сказаць, што гэта прыватнае меркаванне спадара Андрэя, і Еўрарадыё я, прынамсі, магу не падзяляць нейкія вашыя думкі, і я мушу таксама пра гэта заявіць. Еўрарадыё супраць розных фобіяў, таму я спадзяюся, мы усе працягнем і чытаць наш сайт euraradыо.pl, мы зараз дасяжныя. Таксама мы вельмі шмат зараз працуем над нашым тэлеграм-каналам. Падпісвайцеся на наш YouTube-канал і заставайцеся з намі. Дзякую вам вялікі, што завіталі.